Я думаю, што кожны, хто сутыкнуўся з біяграфіяй Максіма Богдановича, яго творчасцю, задаўся калі-небудзь пытаннем: як так здарылася, што чалавек, які пражыў амаль усё сваё сталае жыццё ў Расіі, стаў геніяльным беларускім паэтам. І гэта сапраўды загадка, якую прыйдзецца разгадваць усім пакаленням беларусаў, якія будуць звяртацца да паэзіі Максіма. Мы таксама зробім гэтую спробу і паспрабуем намацаць адказы на гэтае пытанне. Па-першае, сям'я, у якой Богданович нарадзіўся. Бацькі Максіма Богдановича паходзілі з Беларусі, з цэнтральнай часткі, таму не дзіва, што нават атрымаўшы адукацыю, яны ўжывалі беларускія словы, самі таго не заўважаючы. Але калі мы звернемся да лістоў, перапіскі, мы пабачым, што яны адзін да аднаго звяртаюцца на беларускі манер. Марылька, адаманька. У лістах таксама ўжываюць беларускія словы. Зразумела, што жывучы ў Беларусі, ён таксама, хай сабе ў малалетнім узросце, але паспеў захапіць тыя ці іншыя выразы. Жывучы ў Мінску, хаця гэта зусім каротенькі перыяд, але больш ужо ў Гродна і Вязьзе, куды ён паедзе адпачываць разам са сваёй маці на лета. Гэта вельмі цікавы перыяд, і ён добра праілюстраваны лістамі мамы, якая рабіла своеасаблівыя справаздачы Адаму Ягоровичу і распавядала пра прыгоды, якія здараліся з дзецьмі на вёсцы. У тым ліку, сярод іншага, яна згадвае, што Максім Богданович пачаў гаварыць па-беларуску. Літаральна напісала наступнае: «Вот только жаль, что дети начали говорить на белорусском. Иногда такое словечко выпалят, что хоть сквозь землю провались». Што мела на ўвазе маці, застаецца загадкай. Ну, напэўна, вясковыя дзеці навучылі Максіма Богдановича не самым лепшым беларускім словам, але пачатак, падмурак быў закладзены. І ўжо перабраўшыся ў Расію, у яго былі пэўныя ўяўленні пра беларускую мову. І зноў жа, у Ніжні Новгарад, куды пераязджае сям'я, перабіраецца не толькі Максім з бацькам і братамі. Перабіраюцца цётачкі, якія дапамагалі выхоўваць дзяцей Богдановичаў пасля смерці мамы Марыі. І яны былі крышачку прасцей за свайго брата адукаванага і перавезлі ў Ніжні Новгарад звычаі, беларускія традыцыі, і кожнае беларускае свята, каляндарнае свята суправаджалася беларускімі прымаўкамі, нейкімі выслоўямі, песнямі. І атрымліваецца, што нават жывучы ў Расіі, Максім у пэўным сэнсе заставаўся ў беларускім асяродку. Калі Максіму было 10-11 гадоў, як згадвае гэта тата, Богданович упершыню паспрабаваў рыфмаваць і пісаць вершы па-беларуску. Сам ён на гэта не асабліва звярнуў увагу, але гэтым зацікавілася хросная маці Ольга Епіфанаўна Сёмова, якая якраз тады прыязджала ў Ніжні Новгарад у госці. Яна падахвоціла Максіма да гэтай справы, падтрымала яго, а праз пэўны час выпісала Богдановичу першыя беларускія газеты «Нашу долю» і пасля яе закрыцця «Нашу ніву». Неўзабаве, ужо ў 1907 годзе на старонках «Нашай нівы» з'явіцца першае апавяданне Максіма Богдановича «Музыка». Магчыма, калі вы упершыню возьмеце ў рукі вянок Максіма Богдановича, то вы заўважыце, што там даволі багата русізмаў. Такія ж самыя прэтэнзіі былі да Богдановича і ў рэдактараў газеты «Наша ніва». Першы час правіў вершы Максіма Богдановича Янка Купала. Максім увесь час спрабаваў працаваць над мовай, паляпшаць яе, выпісываў газеты, замаўляў усе кнігі, якія былі дасяжныя па-беларуску, чытаў кнігі з бібліятэкі бацькі, якія ў асноўным былі прысвечаны фальклору і запісам, якія былі зроблены на тэрыторыі Беларусі. Гэта і зборнікі Раманова, Шэйна. Дзякуючы ім Максім далучаўся да народнай гаворкі. Пэўную дапамогу аказваў бацька, нягледзячы на тое, што ён паблажліва ставіўся да гэтых спроб сына, ён тыя ці іншыя парады яму даваў. І
Якраз такі ён параіў Богдановичу звярнуцца да старажытнай беларускай літаратуры Францыска Скарыны і іншых аўтараў. Таму Максім Богданович не саромеўся якраз такі звяртацца да словаў, якія былі агульныя для усходнеславянскіх краін, і таму было крыху меней паланізмаў, чым у астатніх беларускіх класікаў. У пэўны момант бацька заўважыў, што Богдановичу нецікава ездзіць у нейкія падарожжа з бацькам, што ён амаль цалкам засяродзіўся на беларусіцы і ўсе сілы аддаваў ёй. Брат казаў, што ён пэўны час пражыў быццам бы у своеасаблівай скарлупіне, ізаляваны ад іншага свету. І гэта дало свой плён ад года да года, ад верша да верша. Талент Богдановича раскрываўся ўсё больш і больш. І ён змог з пачаткоўца за вельмі кароткі час ператварыцца ў сталага аўтара. Даволі важны момант, пра які мне хацелася пагаварыць, гэта хвароба, якая падштурхнула Богдановича да пісьма. Калі мы чуем выраз «маці радзіма» альбо «матчына мова», мы звычайна з іроніяй успрымаем гэтыя словы. Але у выпадку Богдановича яны набываюць крыху іншае, містычнае адценне. Калі Богдановичу было 17 гадоў, ён даведваецца, што ў яго сухоты. На той час гэта было невылечнае смяротнае захворванне, ад якога памірае брат зусім нядаўна. Літаральна на руках у Максіма. Якраз на гэты час прыпадаюць першыя публікацыі вершаў Максіма Богдановича. І першым яго творам, паэтычным творам, апублікаваным у нашай ніве, быў верш «Над магілай». Наўрад ці аўтары так часта звяртаюцца да такіх тэмах у сваіх першых творах. Падазраю, што тэма смерці вельмі хвалявала юнага хлопца. Менавіта зварот да мовы даў яму сілы пераадолець хваробу. Канешне, ён вельмі рана сыходзіць з жыцця, але як змянілася тэматыка, як змяняецца настрой вершаў, пачынаючы ад замагільнай тэматыкі, выходзячы на гуманістычныя і светлыя матывы, якіх дасягнулі адзінкі ў нашай літаратуры.